Capcom выпусціла вялікі трэйлер на 10 хвілін, дзе распавядаецца, як падзеі папярэдніх частак серыі звязаны з Resident Evil Requiem. Перакажу ўсё за 2 хвіліны. Даўным-даўно некалькі навукоўцаў у Афрыцы знайшлі вірус. І адзін з іх, Ансвел Спенсер, вырашыў, а што калі стварыць новы від людзей. Так нарадзілася Umbrella Corporation, нібыта фармацэўтычная кампанія, а насамрэч фабрыка монстраў. Потым іх вірус вырваўся на волю ў Ракун-Сіці. Людзі сталі зомбі, а горад мясарубкай. Толькі некалькі герояў выжылі: Леон, Клэр і Джил. А ўрад ЗША проста знішчыў горад і нібыта вырашыў праблему. Але зло не памерла. Umbrella развалілася, але нашчадкі яе эксперыментаў працягвалі жыць. Прайшлі гады, і на сцэну выйшаў Ітан Уінтерс, звычайны чалавек, які шукаў сваю жонку. Шукаючы яе, ён трапіў у пекла сям'і Бейкераў, а потым у жудасную вёску пад уладай маці Міранды, дзе ўжо шукаў сваю дачку, якую выкраў Кріс Рэдфілд. Сама Міранда была звязана са Спенсерам, з адным са стваральнікаў Т-віруса. Менавіта яна натхніла яго на гэту распрацоўку, будучы яго настаўніцай, і рабіла свае эксперыменты над сваёй дачкой, тым самым ператварыўшы жыхароў вёскі на монстраў. І вось уся гэта гісторыя зацікавіла нашу гераіню Грэйс Эшкрофт, аналітыка ФБР. А пасля шмат гадоў яна пачынае капацца ў мінулым Ракун-Сіці і гісторыі Т-віруса, каб зразумець, што здарылася на самай справе. І тут на нас чакаюць старыя таямніцы, новыя монстры і, вядома, шмат крыві. У мяне ўсё. Па-па!